Што подарить? Лото дарила. Кубики домино дарила. Не ведаю. О, сябры! Прывітанне! Спадзяюся, вы ўсім падрыхтавалі падарункі на Новы год. Не? І я не. Вось і сяджу, галаву сабе ламаю. Ох, нелёгкая гэта справа. Але нікуды не падзенешся. Свята? Так. Хто там далей па спісе? Тёма. Так. Што ж яму падарыць? Можа, энцыклапедыю? Ці глобус? Як жа мне надакучылі гэтыя звычайныя падарункі? Ну чаму я не чараўніца? Я б такога ўсім начаравала. Ой, пачакайце, а можа і чараўніца. Ой, не веру сваім вачам. Няўжо пашанцавала? Вось, чарадзейная палачка. Напэўна, феечка забылася. Трэба хутчэй ёю скарыстацца, пакуль гаспадыня не заўважыла. Так. Ай, з чаго ж пачаць? З падарунка для Топы. Хачу, каб тут і зараз з'явіўся сапраўдны кілім-самалёт. Дакладна, гэта будзе лепшы падарунак. Топа зможа лётаць на ім куды толькі заўгодна. Абра-кадабра, мір-хабра. Не атрымліваецца. Добра, паспрабуем гучней. Абра-хадабра, мір-хабра. Усё дарэмна. Як не было кіліма самалёта, так і няма. А можа, уся справа... Дакладна. Зараз. А я знайшла чарадзейны пыл. Менавіта без яго чараўніцтва і не дзейнічае. Зараз паспрабуем яшчэ разок. Абра-кадабра, мір-хабра! Прывітанне, мае даражэнькія хлопчыкі і дзяўчынкі. Феечка, нечакана. І табе прывітанне, мая непаслухмяная ліска. Ну, прывітанне, будзеце сварыцца. А як жа? Ці ты забылася, што чужыя рэчы без дазволу чапаць нельга? Памятаю. Дык у чым жа справа? Феечка, ну прабачце, проста яны тут ляжалі, а я хацела... Яна. Ой, справа ў падарунках. Зразумела. Ты хацела начараваць сабе нешта незвычайнае. Хацела, але не сабе, а сябрам. Вось яно што. Ага, бо надакучыла кожны год звычайныя падарункі рабіць. А хочацца чароўныя. Зразумела. Гэта значыць, вы мяне прабачылі. Прабачыла. Але ведаеш, Яначка, каб стварыць сапраўдныя цуды, недастаткова мець чарадзейную палачку і чарадзейны пыл. Трэба быць чараўніцай. Атрымліваецца, я дарэмна старалася. Ну, не сумуй, Яначка. У мяне ёсць адзін маленькі сакрэт. Можна зрабіць незвычайны падарунак без чараўніцтва. Феечка, вы жартуеце? Не, я гэта зараз дакажу і табе, і гледачам. Феечка, навошта? Каб зрабіць чароўную ёлачку. Як цікава! Думаю, што не толькі я, але і гледачы вельмі хочуць навучыцца такую ёлачку рабіць. Вось і цудоўна. Тады мы пачынаем. Запамінайце, нам спатрэбяцца пластылін. Так. Добра. Маленькі шкляны слоечак з накрыўкай. Невялікі кавалачак ёлачнай гірлянды. Ну, дожджик, ножницы. Так. И вода. А яшчэ добры настрой. Без яго нічога не атрымаецца. Ну, гэтага у нас хапае. З чаго пачынаем? З пластыліну. Бяром спачатку зялёны. Зялёны. Напэўна, каб зрабіць з яго ёлачку. Правильно, Яначка. Толькі яна павінна быць невялікай. Такога памеру, каб свабодна ўваходзіць у слоек. Так, зразумела. А цяпер трэба упрыгожыць нашу ёлачку цацкамі з пластыліну розных колераў. Вось так. Якая ж навагодняя ёлачка без цацак.
Вось. І червоненький. Обов'язково. Блакитненький так само. А зараз осторожненько примацуємо яє до накривки. Ось так. Феечка, а зорочку хіба не треба зробити? Молодчина, Яночка. Яка йолочка без зорочки. Зробимо яє з червоного пластиліна. Ось так. І мацуємо яє на верхолінці. Ось так. Ой, треба ж, яка пригажунька трималася. А зараз беремо дождик і дробненько-дробненько його наразаємо. Тільки осторожно, каб не пораниться. Ну вось, готово. А тепер ми висипаємо гэта у слоечок. Ось так. Ось. І наливаємо воду. Феечка, до краев? Амаль. Ой, что будет, что будет? Зараз убачите. Так, а тепер осторожно беремо накривку з йолочкою, опускаємо її у слоїк. И щільно закручиваем. Навіто так. А водичка не протече? Для упевненості лепш гэта робити над талерочкою. Каб не было потопу. Феечка, а зараз что робим? Самое цікаве – переворачиваем, потрясем, и наша святочная цацка готова. Ой, яка я пригожуся, трималася. Подобається? Вельми. Сапраўды, чароўная ёлачка. Чароўным сняжком. І зусім без чараўніцтва. Дякую вам, феечка. Калі ласка, рада, что допомогла. Ой, такая елочка станет выдатным подарунком на Новый год и для сябров, и для батьков. Так, а зараз, Яночка, давай глядеть мультфильм. Глядачи зачакалися. Ой, с задовольнением. Глядим? Ну все, Яночка, на сёння хопить гульняў. Час развітвацца з глядачамі і класціся спаць. Феечка, яшчэ хвилинку, я ж не гуляю. Я чароўнай ёлачцы жаданні загадваю. Ну добра, толькі хвілінку. Я хутенька 3 засталося. До побачення, сябры. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леса, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.